Караль Наўроцкі з помпай адсвяткаваў гадавіну сваёй прэзідэнтуры. Давайце разбярэмся, ці гэта быў добры год для Польшчы і чаго чакаць ад Караля Наўроцкага далей. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Станьце сваімі ў Польшчы. Польскі на так – гэта курсы польскай мовы ў Варшаве і онлайн, якія дапамагаюць інтэгравацца ў побыце і на працы. А промокод «Зроблена 10» дае зніжку 10%. 25 верасня запрашаем на канферэнцыю Белтех у Варшаве, галоўную канферэнцыю беларускага IT-камьюніці. Спецыяльна для вас квіткі са зніжкай 10% па промокодзе «Зроблена». На пачатку давай, як і абяцалі, адкажам на пытанне нашых гледачоў-гледачак у каментарах пад мінулым відэа. Так, сапраўдна, у мінулым нашым выпуску я ўпершыню звярнуўся да вас з такой просьбай, і некалькі чалавек адгукнуліся, прынамсі на дадзены момант, калі мы здымаем гэтае відэа. І з нагоды таго, што гэта была першая просьба, і вы адгукнуліся, за што я вам вельмі ўдзячны за кожнае з гэтых пытанняў, то я вырашыў караценька адказаць на ўсе гэтыя пытанні. Мне здаецца, было 4 на дадзена. Слухай, да, спадзяюся, што я нічога не згубіў. Давай пачнем з першага. Падчас якой улады нам, мігрантам беларусам, жылося лепш у Польшчы? Ну, насамрэч, тое, як нам жылося ў Польшчы, залежыць не толькі ад улады, а агулам ад эпохі. Вось у дадзены момант мы жывем у эпоху антыімігранцкіх настрояў у Польшчы, пры гэтым вельмі выразна. І кожная палітычная партыя будзе спасылацца на грамадскія настроі ў сваіх дзеяннях. Кожная вялікая палітычная партыя мае дакладныя даследаванні, асабліва на фокус-групах, якія паказваюць, што антыімігранцкія настроі яны супольныя для ўсіх электаратаў. Але калі паглядзець на рэальныя дзеянні, скажам так, на працягу апошніх 20 гадоў, то, у прынцыпе, відавочна, што і аб'ектыўна, я думаю, будзе сказаць, што больш за ўсё для мігрантаў з усходняй Еўропы, ўсё ж такі з усходняй Еўропы, так, рабілася падчас кіравання права і справядлівасці, што ў 2006-2007 годах, калі была уведзена праграма Кастуся-Каліноўскага, па якой я, дарэчы, прыехаў некалі вучыцца ў Польшчу, была уведзеная карта Кляка, так, і таксама у часы 8-гадовага кіравання Польшчы правам і справядлівасці, так, калі пасля 20-го года, напрыклад, былі уведзеныя таксама розныя аблягчэнні і паляпшэнні для беларусаў, той жа документ падарожжа, ці там некаторыя іншыя рэчы. Пры гэтым у дадзены момант я б ужо абсалютна не назваў права і справядлівасць партыі пра мігранцкай ці пра беларускай, бо той партыі права і справядлівасць, якая была да 23-го года, ужо больш няма. Добра, пераходзім да наступнага пытання. Цікавы крыху дэталяў і, магчыма, інсайдаў. Ці ёсць палітыкі, для якіх выхад з еўразвязу – гэта ўласная паслядоўная пазіцыя, а не проста гульня на электарат? Гэта таксама добрае пытанне. Так, такія палітыкі ёсць. З найвялікшым еўраскептыкам, пры гэтым абсалютна паслядоўным, ён у дадзены момант не знаходзіцца ў вялікай палітыцы, так, але ён з'яўляецца заснавальнікам шматлікіх нуртаў, на якіх базуюцца палітыкі, якія сёння знаходзяцца, напрыклад, у Сейме. Гэта Януш Корвін-Мікке. Гэта чалавек, які ўсё сваё жыццё паслядоўна выказваецца абсалютна скептычна у стасунку да Еўрапейскага Саюза. Пры гэтым ён лічыць гэту структуру шкадлівай для Еўропы і Польшчы і паслядоўна выступае за выхад Польшчы з гэтай арганізацыі. Дарэчы, менавіта ён з'яўляецца аўтарам выразу «Еўраколхоз», які ў дадзены момант любіць выкарыстоўваць Жыгас Браўн. Другі палітык – гэта Жыгас Браўн, менавіта. Калі паглядзець на ягоныя розныя выказванні на працягу апошніх дэкад, то некаторыя ягоныя погляды змяніліся, некаторыя нават на 180 градусаў, напрыклад, стасунак да украінцаў і ўкраіны, для перейдзе пра украінскім чалавекам, што цяпер паверыць проста складана. Але крытыка Еўрапейскага Саюза, яна ў яго паслядоўная, што, канешне, не перашкаджае яму, як, дарэчы, не перашкаджаў Януш Корвін-Мікке атрымоўваць заработную плату, пры гэтым вельмі высокую, за быццё еўрадэпутатам. Ну і ёсць, канешне, некаторыя іншыя палітыкі, якія таксама ставяцца скептычна, але іхнія погляды эвалюцыянавалі. Я вось праз хвіліначку пра такога палітыка яшчэ раскажу ў кантэксце іншага пытання.
Слухай, ну каштоўнасці гэта адно, а грошы гэта другое, я так скажу. Таму Так, але вось пры гэтым я хочу сказаць так, што вось ёсць такія палітыкі, як, напрыклад, Януш Ковальскі. То гэты чалавек як флюгер. У дадзены момант ён піша у Фейсбуку пасты пра тое, што трэба дэпартаваць усіх да аднаго украінцаў з Польшчы, напрыклад, ці закрыць зачыніць межы ўвогуле для мігрантаў, выйсці з Еўрапейскага Саюза, але паверце мне, калі будзе адпаведная кан'юнктура і ён палічыць гэта для сябе карысным, то ён нават выйдзе на Маршалкоўскую з вясёлкавым сцягам. Наступнае пытанне. Ці змогуць папулісты з канфедэрацыі Басака і Манцэна прыйсці эвалюцыйны путь, па прыкладу Джорджы Мелоні? Вось, і тут Прэм'ерка Італіі. Так, гэта прэм'ер-міністрка Італіі. І вось тут якраз мы вернемся да Крыштафа Босака. Крыху кантэкста. Джорджа Мелоні на працягу апошніх 10-15 гадоў прайшла шлях вось ад такога еўраскептыцызму паўнейшага, бескампрамісных традыцыйных каштоўнасцяў, так? Традыцыяналізм, глыбокі кансерватызм, каталіцызм, карацей, усё тое, што ў дадзены момант сабой уасабляе, амаль што Гжэгаш Браўн. Антысемітызму яе, здаецца, не было ніколі. Але дастаткова ёй было увайсці ўжо ў вялікую палітыку, не толькі італьянскую, але і еўрапейскую, вона сталася прэм'ер-міністрам, так? То яе погляды вельмі хутка пачалі эвалюцыянаваць. І змяніліся ад бескампрамісных традыцыяналістычных на прагматычныя погляды. Так, яна далей застаецца, яна не стала, бронь Божа, ніякай лявачкай. Яна застаецца кансерватыўнай палітычкай. Але пры гэтым яна змяніла свой падыход ад бескампраміснага на канструктыўны. То бок яна крытыкуе тыя ці іншыя рашэнні ці нормы Еўрапейскага Саюза, але пры гэтым там, дзе трэба, і там, дзе гэта адпавядае нацыянальным інтарэсам Італіі, яна супрацоўнічае нават з Урсулай фон дэр Ляйен, якую польскія традыцыяналісты лічаць ледзь не сатаной для зямлі. Карацей, бачыце, так, дастаткова атрымаць стырно кіравання краінай у свае рукі, і твае погляды змяняюцца. І вось тут варта празмаўляць пра Крыштафа Босака. Крыштаф Босак паслядоўна ўсе апошнія 20 гадоў, а ён, дарэчы, патрапіў у вялікую польскую палітыку вельмі маладым чалавекам, 20-гадовым. Ему был 21-22 гады, я ўжо дакладна не памятаю. Калі я прыехаў у Польшу ў 2006 годзе, ён ужо быў дэпутатам, наймалодшым гісторыі дэпутатаў. І ўсе гэтыя годы ён з'яўляецца паслядоўным еўраскептыкам. Але прыкладна да 2020-2023 года у ягоных прамовах, у праграме ягонай партыі «Рух народовы», так, былі, прынамсі, намёкі непасрэдныя на тое, што недзе там у перспектыве на гарызонце Польшча спатрэбіцца палексіт. Але я шмат разоў падкрэсліваў у падкасце, што Крыштаф Босак, ён вядомы такімі разважлівымі выказваннямі. І я асабіста таксама бачу у ягоным падыходзе тое, што з'явіўся пэўны прагматызм. І ў дадзены момант ён усё часцей выказваецца не тое, каб палексіт, але на тое, каб трансфармаваць Еўрапейскі Саюз, ці Еўрапейскі звяз, можна сказаць, і так, у так званым польскім палітычным дыскурсе ёсць такое паняцце Еўропа народов. То бок не федэратыўны Еўрапейскі Саюз, а канфедэратыўны Еўрапейскі Саюз, дзе будзе крыху больш суверэнітэту па прыняцці тых ці іншых рашэнняў по нацыянальных дзяржаў па ўсім кантыненце. Калі гаворка пра канфедэрацыю Манцэна і Босака, то я думаю, што калі яны ўсё ж такі стануць часткай новага ўраду, напрыклад, пасля выбараў у 27 годзе, то мы пабачым розныя кветачкі пад назвай эвалюцыя поглядаў ці, як можа нехта сказаць, пераабуванне ў паветра. Гэта нармальна для палітыкаў. Банальнейшым прыкладам такога пераабування з'яўляецца змена поглядаў грамадзянскай кааліцыі Дональда Туска на пытанне, напрыклад, мяжы на ўсходняй, сцяны на ўсходняй мяжы. Так, калі яны, будучы ў апазіцыі перад 23 годам, пратэставалі і абураліся з будовай такіх забеспячэнняў, пасля прыняцця старна кіравання краінай у свае рукі, яны
пераабуліся, змянілі свае погляды на 180% градусаў і сталіся нават яшчэ больш жорсткімі. Аніжэлі права і справядлівасць у падыходзе да гэтага пытання. Ну, больш за тое, ёсць розныя даследаванні з розных краін пра правых менавіта палітыкаў, што яны, калі прыходзяць да ўлады, яны становяцца больш лагоднымі. Так. Бок яны ўжо не такія Так, радыкальныя. яны выкарыстоўваюць радыкальныя пастулаты дзеля таго, каб накруціць вось гэту спіраль Дзеля лайкаў. палярызацыі, так, гуляюцца на эмоцыях. Вось, дарэчы, сам Слаўмір Мэнсон некалі прызнаваў на з'ездзе сваёй партыі, што ім трэба адысці ад рытарычнага апавядання сваіх поглядаў, бо гэта электарат гэта не слухае. Вось, да эмоцый, гульні на эмоцыях. Ну, яны гэта робяць, як і ўсе палітыкі, дарэчы. Добра, і апошняе пытанне. Кажуць, што Шыман Галоўня можа вярнуцца ў палітыку. Як ты ацэньваеш гэтыя чуткі? Ну, скажу так, што бачыць маю рэакцыю. Вось, я не веру ў вяртанне Шымана Галоўні ў некую вялікую палітыку. Ён можа застацца, вось, у тым сэнсе, што ён можа ці то неяк там далучыцца ці то да грамадзянскай кааліцыі, ці, напрыклад, дарэчы, такія размовы таксама могуць быць да новай фармацыі Матэуша Маравецкага, напрыклад. Вось, бо Шыман Галоўны чалавек з такімі умеркавана кансерватыўнымі ўсё ж такі поглядамі. Не дошвуд Хёмс, таму так. Вось, але яго чакае ўсё ж такі кукізацыя. Ось, то бок, яна ўжо наступіла, вось, яна будзе толькі паглыбляцца. То бок, ён можа застацца дэпутатам, ён можа быць нават яшчэ не адну кадэнцыю дэпутатам польскага сейму, але ніякай вялікай ролі ў палітыцы ён, хутчэй за ўсё, адыгрываць не будзе, але, магчыма, ён будзе спрабаваць гэта рабіць, ладзіўшы, напрыклад, нейкі медыйны шум вакол цих ці іншых пытанняў. Ён гэта рабіць умее. Але слухай, ёсць чуткі, што ён можа заняць крэсла віцэ-прэм'ера. Як ты гэта ацэньваеш? Прэм'ера? Віцэ-прэм'ера. Віцэ-прэм'ера. Ну, слухайце, тое, што нехта з'яўляецца віцэ-прэм'ерам, не робіць яго адразу некага вялікага палітыка, які з'яўляецца нейкай там зоркай. Шмат хто з вас ведае пра віцэ-прэм'ера Гавковскага? Ну, вось. Міністр цифрызацыі. Міністр цифрызацыі і віцэ-прэм'ер Польшчы. Так, гэта высокая пасада, асабліва калі гаворка пра размову з журналістамі, бо журналісты да такіх людзей звяртаюцца пані прэм'ежа. Вось, без прыстаўкі віцэ. Вось, дакладна грэе сэрцайкі і эга кожнага палітыка. Але пры гэтым гэта не з'яўляецца, не заўсёды з'яўляецца і не мусіць з'яўляцца нейкім трамплінам. Вось, я ўсё ж такі лічу, што ў тую самую рэку увайсці двойчы вельмі складана і мала ў каго гэта атрымліваецца. Шыман Галоўня спрабаваў нарасціць сваю папулярнасць у кантексце прэзідэнцкай кампаніі ў 25-м годзе, але нічога не атрымалася. І зрабілася нават яшчэ горш. Сябры, мы адказалі сёння на ўсе вашы пытанні, таму я яшчэ раз заахвочваю вас перадусім да актыўнасці пад нашым відэо. Калі ласка, ставце лайкі, падпісвайцеся, калі вы яшчэ не падпісаныя, шэрце нашы выпускі. Вось, паверце мне, гэта дапамагае вельмі моцна працаваць там з алгарытмамі. І паверце мне, гэта вельмі добрая матывацыя. І таксама звяртаюся вас зноўку з прапановай. Задавайце свае пытанні пад гэтым выпускам. Як мінімум на адно з гэтых пытанняў, а магчыма і больш, мы абавязкова адкажам на пачатку выпуска наступнага праз тыдзень. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпатэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод «Зроблена» дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Падрыхтуйся і здай экзамен TELC у школе «Польскі на так». Сертыфікат TELC можна выкарыстаць пры падачы дакументаў на карту рэзідэнта ЕС, а таксама пры паступленні ва ўніверсітэт і на працы. Код «Зроблена» 10 дае зніжку 10% на інтэнсіў да экзамена. Сябры, таксама нагадваю вам, што 30 жніўня ў нядзелю, апошнюю нядзелю гэтага месяца, апошнюю нядзелю лета, а 14 гадзіне мы сустракаемся у стэнда-блокалі ў Варшаве. Гэта будзе другі дзень народзінаў падкаста «Зроблена ў Польшчы». Сапраўды неверагодна, як хутка зляцеў гэты час. Калі ласка, прыходзьце, давайце адсвяткуем гэты дзень разам. Мы будзем вельмі радыя ізноўку пабачыцца з вамі.
будзе шмат польскай палітыкі і інтэрактыву. Пакуль што гэта сюрпрыз. Дарэчы, я думаю, што калі выйдзе гэты выпуск, у нас ўжо хутчэй за ўсё запусцяцца квіткі, таму калі квіткі сапраўды запусцяцца, шукайце спасылку ў апісанні. Да сустрэчы 30 жніўня. Добра, давай пераходзі да асноўнай тэмы гэтага выпуска Караль Наўроцкі. Была гадавіна, Караль Наўроцкі адсвяткаваў гэты з помпай. Быў такі супер амерыканскі стыль, як і любіць Караль Наўроцкі. Вось раскажы, што там было, як ты ацэньваеш гэта, ці гэта нешта новае агулам для польскай палітыкі? Так, сябры 6 жніўня роўна ў гадавіну інаўгурацыі спадара прэзідэнта Караля Наўроцкага, якая адбылася ў мінулым годзе, адбылося вельмі незвычайнае мерапрыемства. Вось, шчыра, ніколі ў гісторыі Польшчы такога не было. На дзедзінцу, то бок вось на гэтым пляцы перад прэзідэнцкім палацам былі пастаўлены трыбуны, быў прывезены гіганцкі сцяг у нас. Дарэчы, ўсё аформлена было сапраўды Вось я, як чалавек, які вучыўся на палітычным маркетынгу, хочу сказаць, што гэта быў майстар-штык, як кажуць па-польску. За ўсім гэтым стаіць, канешне ж, Павел Шефернаке. Гэта палітэхнолог, які з'яўляецца шофам палітычнага кабінету спадаря Караля Наўроцкага. Цікавостачка наконт афармлення візуальнага усяго гэтага мерапрыемства. Стаялі трыбуны, так, і там на трыбунах быў такі арнамент, такі зігзакі. Вось, злыя языкі ў інтэрнэце адразу знайшлі адну з марак снюсаў, якая на сваім апакаванні, на упакоўцы мае такі ж самы зігзагаваты арнамент. Ці гэта супадзенне? Не ведаю. Вось, гэта проста вось такая цікавостка. Ну і карацей, гэта было вялікае мерапрыемства, было запрошана шмат гасцей, і віся трансляцыі ў правых тэлеканалах. Пра што гэта нам кажуць, перадусім, вось самую думку, гэта кажа нам пра стыль прэзідэнтуры Караля Наўроцкага. Гэта чарговае пацверджанне таго, што Караль Наўроцкі не бачыць сябе ў ролі прэзідэнта, які па паўнамоцтвах ніжэйшы за прэм'ера. Не, ён бачыць сябе прэзідэнтам прэзідэнцкай менавіта рэспублікі. І вось такія мерапрыемствы гэта падкрэсліваюць. Макс вось вельмі добра падкрэсліў, што гэта было ў амерыканскім стылі. Так, калі я пабачыў толькі, што вось будуецца нешта на дзедзінцу, і мне стала зразумела, што гэта будзе гадавіна інаўгурацыі спадара прэзідэнта, то я хаця я атэіст, я пра сябе недзе там маліўся, бочачкі, хоць бы не паставілі октагон. Вось, бо і дзякуй Богу, што вось хапіла ўсё ж такі здаровага сэнсу, каб не злізваць абсалютна ўсё з Дональда Трампа. Але агулам, вось, з палітычнага, з маркетынговага пункту гледжання гэта было прыгожа. Гэта дакладна трапіла ў густы і на пажаданні менавіта вось гэтай правай паловы польскага грамадства. Адзінае, што мяне насцярожвае, ці не з'яўляецца гэта пачаткам ужо нейкага культу. Вось, бо ўсё ж такі раней ніколі такога ў Польшчы не было. Ад часоў, калі вось, скажем так, апусціць камуністычныя часы, вось, то ад часоў санацыі. Ад часоў санацыі вось нечага такога Польшча не бачыла. Гэта нешта новае. Вось, але паглядзім, што будзе далей. Для 50% палякаў гэта дакладна не будзе прыклад. Для 50% палякаў гэта дакладна cool events. Слухай, такое пытанне, што там агулам адбывалася? Давай караценька, што, гэта ж там не была толькі прамова Наўроцкага, да якой мы яшчэ зараз пяройдзем. Што там было? Там былі дыскусіі, там выступалі журналісты. Так, там былі дэбаты, вось, яны так прынамсі называліся, што гэта дэбаты, хаця насамрэч гэта было паднашэнне дароў, вось. Як, ведаеце, як трое валхвоў, вось, прыйшлі за зорачкай, каб пакланіцца Ісусу Хрысту, вось тут таксама прыйшлі трое валхвоў. Кшыштоф Станоўскі, Дарота Гаврылюк і Рафаў Зінкевіч. Вось, усе яны з'яўляюцца журналістамі ці публіцыстамі. Вось, Кшыштоф Станоўскі, вядома, ён быў кандыдатам у прэзідэнты побач з Каралем Наўроцкім. Дарота Гаврылюк — гэта вельмі вядомая журналістка з тэлеканала Пальсат. Пры гэтым яна вядомая сваімі менавіта правымі поглядамі. Нават хадзілі чуткі ў кантэксце выбараў у 25-м годзе, што яна можа стацца кандыдаткай. Вось, але у канчатковым разрахунку яе там не было. Рафаў Зінкевіч — гэта ўвогуле ідэолог менавіта правага ультракансерватызму ў Польшчы. А спадар прэзідэнт Караль Наўроцкі ўсё ж такі па сваіх поглядах, ён дакладна не пісовец, ён вельмі тыповы вось канфедэрат. Гэта прэзідэнт-нацыяналіст. Вось, і
тое, што мы там бачылі, гэта была такая ода радасці, восхваленне, калі можна сказаць, і апісанне таго, як добра ўсё было ў Польшчы ў гэтым годзе. Ніякай крытыкі там не было абсалютна. Ну, і мне падаецца, што калі вы жадаеце, вы можаце прагугліць і пашукаць у соцсетках мемы з Крzysztofem Stanowskim, з якога жартуюць усе, мне падаецца, польскія журналісты, ну, ліберальныя, зразумела, пра тое, як ён расказвае пра Карэля Наўроцкага, з якім захватам. Я праслязіўся. Ну, слухайце, я скажу так, я думаю, што гэта можа быць і шчыра на 100%. Мне, карацей, гэта заставім на баку. Ну, гэта нармальна, слухайце, кожны можа мець свае погляды. Да. Я шаную людзей, якія ў захваце ад Карэля Наўроцкага таксама. Гэта іхняе права. На жаль, мне, здаецца, не дано быць у захваце нейкім увогуле палітыкам, бо я у кожнага палітыка магу пабачыць вельмі шмат розных мінусаў. Іншае пытанне, наколькі журналіст так можа сябе паводзіць, але гэта таксама Але іншае тут пытанне. добрае пытанне, ці Крzysztof Stanowski гэта Не, журналіст. конечно, 100%. Ну, окей, добра. Я б мог паспрачацца. Што важна ведаць пра мову Карэля Наўроцкага? Што мяне ўразіла? Гэта была добрая прамова. Гэта скажу, як чалавек, які трэнаваў пісанне розных прамоваў некалі ў свой час, калі мы разбіралі розныя прамовы тых ці іншых палітыкаў на чыннікі перша. Прамова трывала каля 1 гадзіны, то бок гэта аптымальны насамрэч варыянт. Ад 40 хвілін да гадзіны павінна трываць такая добрая праграмная прамова. А гэта была праграмная прамова, дакладна. Канешне ж, прэзідэнт не мог не пахваліць сябе, ну, гэта нармальна. Кожны палітык будзе хваліць сябе дакладна таксама. Ён крыху крычаў, але, ну, гэта, здаецца, застанецца візітнай карткай спадара прэзідэнта назаўсёды, і гэта ўжо проста ў генетычным кодзе, бо ён усё ж такі паходзіць са стадыённых ультрасаў, так, і вось гэтай крычаўкі, і так далей. Гэта проста ягоная фіча, ну, можна так сказаць. Што хацеў бы я падкрэсліць? Парачка даслоўна рашэння. Першае, спадар прэзідэнт пару разоў дазволіў сабе схлусіць, пры гэтым схлусіць выразна. Першы раз, найбольш яскравы для мяне прыклад быў у хлусні наконт вета па ўставе па асобе найбліжшай. То бок вось гэты агрызак, які застаўся ад ідэі грамадзянскіх партнёрстваў. Бо спадар прэзідэнт сказаў, што гэта быў праект, які быў проста напічканы нейкім там лявацтвам. Гэта абсалютнейшая неправда. Абсалютнейшая неправда. Гэты праект закона быў фактычна агрызкам. Агрызкам пры гэтым такім прыніжаючым чалавечую годнасць, насамрэч. Бо там было шмат рэчаў, якія былі проста выкреслены, і гэта быў бескампрамісны варыянт, і гэта быў менавіта правацкі, прабачце, варыянт гэтага закону. Пры гэтым у гэтай менавіта ўставе падыход спадара прэзідэнта вельмі неканструктыўны, але мы яшчэ пра гэта сёння крыху пазней паступна пагутарым. І антаганізацыя. Ну, антаганізацыя — гэта абсолютна нармальная рэч. Усе польскія палітыкі ў дадзены момант існуюць, у прынцыпе, толькі дзякуючы антаганізацыі. Мілітарычная размова, яна сышла недзе там на 30-е месца. Цікавая была ягоная выповедь наконт праграмы «Сейф», напрыклад, дзе ён сказаў, што і ўвогуле у яго было шмат крытыкі пад адрасам маршала Сейму Владзіміра Чарзастага, які таксама выбраў, скажем так, ён прачнуўся і таксама chose violence, так, ён таксама прыняў бескампрамісны падыход і урухоміў, то бок уключыў зноўку ў сваю самую сеймовую замаражарку, куды трапляюць проста ўсе праекты законаў складзення канцелярыі прэзідэнта. Ну, іх как бы это баш на баш. Карэль Наўроцкі вітуе Чарзасты да замаражаркі. Чарзасты назваў іх там маршальскім ветам, хаця, ну, чагосьці такога ўвогуле ў прынцыпе няма у сістэме, але у маршал Сейму ёсць выключнае права нейкую уставу не даваць пад галасаванне. Ён гэтай магчымасцю таксама ахвоча карыстаецца. Добра, давай падводзіць вынікі. І вось пачнем якраз з таго, ну, некалькі пунктаў вынікі прэзідэнтуры, не вынікі выпуска яшчэ.
Агульная ацэнка і вось то, што ты сказаў літаральна хвіліну таму, што палярызацыя. Ці стаў Караль Наўроцкі сапраўды прэзідэнтам усіх поляк і палякаў, ці ўсё ж такі гэта прэзідэнт правых? Сябры падчас сваёй інаўгурацыйнай прамовы год таму спадар прэзідэнт сказаў, што ён будзе голасам польскага народу. Не, ён не з'яўляецца голасам польскага народу. Ён з'яўляецца голасам толькі 50% і 0,2. Не, 51%, так? Поляк і палякаў. Другая частка грамадства і яе інтарэсы не разглядаюцца увогуле ніякім чынам. У спадара прэзідэнта падыход бескампрамісны, максімальна палярызацыйны. Чаму так адбываецца і чаму ён не ідзе ў бок прагматызму? Бо выбары ў 27 годзе. І вось гэтая максімальная палярызацыя, максімальная антаганізацыя і як можна больш палак у колах ураду, тым лепш для спадара прэзідэнта і тым лепш для правага боку. Таму так адбываецца і таму так будзе адбывацца. Окей, давай пра гэтыя колы у калёс. 41 вета. 41 вета, так. Рэкорд абсалютна. Будзе 50, в гэтым годзе, гэта ўжо відавочна. Канечне, гэта залежыць таксама і ад дзеяння ўраду, бо калі яны перастануць здаваць спадару прэзідэнту на подпіс законапраекты, то вета не будзе. Агулам хачу задаць такое пытанне і даўдакланіць, бо я гэта чуў нават ад беларусаў, якія вось кажуць, што прэзідэнт правы, а Сейм умоўна левы, гэта клас. Бо прэзідэнт кантралюе, каб Польша не скацілася ў левацтва. Вось у мяне тут пытанне. Ці сапраўды гэта сістэма здзержак і процівавесаў, ці ўсё ж такі, супрацьвагі, ці ўсё ж такі Караль Наўроцкі робіць дрэнна і не дае развівацца краіне? Па-першае, цікава, ці левацкі Сейм знаходзіцца ў адным пакоі з тымі людзьмі, якія кажуць пра тое, што ён левацкі. Прабачце, гэта Сейм далёка ніякі не левацкі. Левіца ў Сейме, Слухайце, левіца павінна быць у Сейме. Рабяткі, вы за плюралізм ці вы за дыктатуру? Калі вам не падабаецца, што ў Сейме прадстаўлены і тыя, і іншыя бакі, то, калі ласка, 500 кіламетраў на ўсход. Там усё стэрыльна. Дрэнна сказаў, ва ўрадзе, відавочна, ёсць левіца, гэта таксама нармальна. Ці гэта сістэма супрацьвагі, ці проста Караль Наўроцкі блакуе ўсё, што не падабаецца правіцы? Тое, што адбываецца ў дадзены момант, гэта не сістэма супрацьвагі. Гэта блакаванне дзеянняў урада. І гэта ідзе якраз такі ў гэтым русле выбараў наступнага года. Так, спадару прэзідэнту вельмі важна паказаць нездольнасць ураду выконваць тыя ці іншыя змены ці не дай Божа іхнія абяцанні. Так, бо гэта яму не на руку. Палітычны разлік такі, каб максімальна псаваць жыццё ўраду. Пры гэтым слухайце, я не кажу, што гэта пункт Слухайце, я не кажу, што гэта дрэнна з ягонага пункту гледжання. З ягонага пункту гледжання якраз такі ўсё вельмі файна. І гэта ўпісваецца абсалютна ў логіку палітычнай барацьбы. Слухай, вось давай якраз перайдзем да вось гэтай кахабітацыі Дональда Туска і Караль Наўроцкі. Быццам бы ты ўжо пра гэта прагаварыў, але ўсё ж такі, ці тут сапраўды не будзе месца для кампрамісу? Бо калісьці, мне падаецца, 10 год таму мы казалі, што можа тэарэтычна ў нейкіх справах бяспекі, напрыклад, што гэта магчыма, што яны можа знойдуць нейкі кампраміс. Але ўжо так не падаецца. Калі гаворка пра кампрамісы, то Караль Наўроцкі гэта максімальна бескампрамісны чалавек. Але гэта не азначае, што кампраміс немагчымы. Ёсць парачка выпадкаў, дзе ўсё ж такі атрымалася знайсці нейкую супольную мову. Гэта, напрыклад, пытанне, уставы, закону аб дапамозе ўкраіне, дзе пасля прэзідэнцкага вета устава была пераробленая з улікам поглядаў прэзідэнта, і тады спадар прэзідэнт яе падпісаў. Таксама, напрыклад, гэта быў, дарэчы, адзінае выкананае поўнасцю абяцанне спадара прэзідэнта з 21 пункту, якія былі ў перадвыбарчай праграме, устава аб абароне польскай вёскі.
так, там гаворка ідзе пра сельскую гаспадарку. Яна была падпісана амаль што год таму. Вельмі хутка прайшла праз Сейм і была падпісаная. Яна, дарэчы, забавязвае ўрад на тое, каб змагацца, напрыклад, з верагоднымі, хаця іх няма, дрэннымі насустрамі для Польшчы падпісання умовы Меркасур з краінамі Лацінскай Амерыкі. Таксама, напрыклад, стала ланцюгова. І ось яна ўсё ж такі, дарэчы, вета па ёй было вельмі гучна, а тое, што яе у выніку падпісаў спадар прэзідэнт, пра гэта амаль што мовы няма. Дарэчы, нават я Гэтая ўстава вярнулася ў Сейм, яе перарабілі, прадставілі новы праект, і ён ціханька быў прыняты. Пры гэтым ужо медыа пра гэта ўжо асабліва нічога не пісалі. То есть, як бачыце, там, дзе трэба, там, дзе можна, і там, дзе ёсць добрая воля з абодвух бакоў, там кампраміс магчымы. Вось, дарэчы, вяртаючыся да уставы аб асобе найбліжшай, то я вельмі чакаю, ці спадар прэзідэнт, які так крытыкуе вось гэты мега-лявацкі праект, які, насамрэч, там лявацкае, магчыма, толькі тое, што нехта яго левай рукой напісаў. Ці ён тут пакажа свой канструктыўны падыход, бо спадар прэзідэнт, вы абяцалі быць голасам усіх паляк. Так прадстаўце, калі ласка, свой законапраект. Я, напрыклад, ахвотча б яго чытаў і паглядзеў, у чым ён адрозніваецца ад таго праекту, які спадар прэзідэнт завітаваў. Добра, пераходзім да наступнай тэмы. Гэта тэма Канстытуцыі. Караль Наўродскі вельмі хоча падпісаць новую Канстытуцыю да 2030 года, калі я не памыляюся. Наколькі ты верыш, што гэта план рэалістычны? Ці ўсё ж такі ў бягучай палітычнай сістэме выбараў, левых, правых, палярызацыі гэта немагчыма? Гэта немагчыма. Гэта немагчыма, бо ў Сейме ніколі не будзе канстытуцыйнай большасці. Канстытуцыйная большасць складае 307 галасоў. Дагэтуль нават ніводная кааліцыя не ўзбірала большасці патрэбнай для скасавання прэзідэнцкага вета. Гэта большасць складае 276 галасоў. А тут 307. Гэта, пагадзіцеся, значна больш. Таму я не бачу нейкага такога шырокага кансэнсусу, прынамсі, да часу, пакуль існуе права і справядлівасць і грамадзянская кааліцыя. Бо павінна было быць паразуменне перадусім гэтых двух вялікіх партый паміж сабой, каб стварыць такую большасць. А гэтага паразумення ніколі не будзе, бо ніводная з гэтых двух партый гэтага дакладна не будзе. Добра, давай перайдзем да знешняй палітыкі. Які тут дасягненні ў пана прэзідэнта? Можа, стасункі з Амерыкай, тое, што хочацца сказаць відавочна. Я не буду зараз казаць пра дрэнныя бакі, што у нас проста не хопіць ўжо ніякага часу, але падкрэслю тое, што атрымалася зрабіць спадару прэзідэнта. Па-першае, у яго даволі добрая англійская мова. Ён сапраўды пастараўся. Увогуле бачна, што стараецца. Ён значна вырас цягам гэтага года, і цяпер ужо можна сказаць проста пра сапраўды зрэлага палітыка, які ведае, што робіць. У яго вельмі добрая каманда. Пра дасягненні на міжнароднай арэне, гэта, канечне, стасункі з Амерыкай. Бо калі б, я думаю, што калі б не Караль Наўродскі, то было б халодненька. Яно і так не ідэальна. У Дональда Трампа 7 пятніц на тыдні, і ён змяняе свой погляд часцей, нежели я шкарпэткі, на тыя ці іншыя справы, пры гэтым на 180 градусаў, так? Але ўсё ж такі Караль Наўродскі з'яўляецца вельмі важным звязным з Белым домам. У ягонай каманды ёсць добрыя сувязі з чыноўнікамі адміністрацыі прэзідэнта Трампа, і гэта вельмі важна захоўваць. Ўсё ж такі Дональд Трамп будзе прэзідэнтам наступныя 2,5 гады, і невядома, хто будзе пасля яго. Можа, гэта будзе Джей Ді Вэнс, напрыклад. Таму гэтыя масты дакладна варта захаваць. І яшчэ адну рэч падкрэслю. Караль Наўродскі здзейсніў 23, здаецца мне, замежныя візіты. Гэта актыўненька. Не сказаў бы, што гэта неверагодна актыўна, але гэта добры.
Калі паглядзець вось на гісторыю ягонай сустрэч з кіраўнікамі тых ці іншых краін і куды ездзіў спадар прэзідэнт, то бачна, што ён кладзе націск на кластер вось гэтай усходняй флангі НАТО і Еўрапейскага Саюза. То бок краіны Балтыі, Вышэградская група, вось наш гэты рэгіён, дзе Польшча аспіруе, то бок хацела б быць вось такім безумоўным лідарам. Такое вось, скажем так, мензы можа, толькі пакуль што без Украіны і Беларус. І гэта файна. Вось я гэта хвалю, бо супрацоўніцтва ў гэтым нашым рэгіёне вельмі важнае, бо ў еднасці нашай тут нашая сіла. Бо ніхто з нас паасобку, калі што, не выстаіць супраць ці то адкрытай агрэсіі, ці на правакацыі. Патрэбна сціслае супрацоўніцтва, яно ёсць. Урад у гэтым таксама спадара прэзідэнта падтрымлівае, тут супраца адбываецца. Ну і хіба для Польшчы гэта вельмі натуральная роля? Бо ўсё ж гэта, калі не памыляюсь, конечно, гэта самая вялікая краіна ў рэгіёне. Так, гэта найвялікшая краіна ў рэгіёне, найбагацейшая і наймагутнейшая па сваіх здольнасцях эканамічных і мілітарных. Таму гэта, насамрэч, гэта натуральная роля для Польшчы. Вось толькі трэба ўмець добрым спосабам гэта разыграць, каб нічога не спасаваць. Ты пахваліў Карэля Наўроцкага за ангельскую мову, я хачу пахваліцца сваёй польскай мовай. Я літаральна на днях даведаўся вынікі свайго экзамена на ўзроўні B2, да якога рыхтаваўся са школай польскі наталь. І ў мяне барабанная дробь. Калі шчыра, я сам не чакаў. Я думаў, што класна, калі будзе 70%. Калі шчыра, мне не адказваюць праз 2,5 месяцы. Я думаў, што яны мне не адказваюць, бо там настолькі ўсё дрэнна, што всё, типа, мальчик пока. 93% са 100. Школа польскім так, просто дзякую вам за гэты вынік. Без вас такога б не было. Таму промакод зроблены 10 і ідзіце, калі ласка, здаваць экзамены са школай польскі на так і вучыцца. Так, сябры мусяць, дарэчы, дапісаць свае віншаванні таксама. Да, пішыце ў каментарах, мне будзе вельмі Вось прыемна. ці свой досвед, дарэчы, можаце напісаць. Вось, магчыма, вы недзе там нядаўна здавалі, ці збіраецеся, напрыклад, рыхтавацца. Вось, і тут я таксама падкрэслю, што калі пайшоў Макс у школу польскі на так, вось, скажам так, гэта абсалютнейшая праўда, калі што. Я пабачыў неверагодна моцны прагрэс адразу у Макса. Вось, калі мы толькі пачыналі працаваць разам, то, скажам так, там было, як казаў некалі Лех Валенса, ані бэ, ані мэ, ні кукарэк па-польску. А цяпер Макс шпрэхае як амаль што радавіты жыхар Варшаўскага раёна Прага. Поляк з крыві і косці. Можна паглядзець, як я задаю пытанне этому Шымону Галоўні. Дарэчы, там, мне падаецца, нармальны такі зрэз майго тагдашняга ўзроўню. Добра, ідзем далей. Давай паразмаўляем пра рэйтынгі Карэля Наўроцкага. Вось яго першы год. Мы казалі, што ён ставіць рэкорды па рэйтынгах, ён самы любімы прэзідэнт. Што змянілася праз год? Ці не змянілася? Насамрэч, былі пэўныя калебанні, бо некалькі месяцаў таму таксама рабілі выпуск пра тое, што ў яго пачаў падаць рэйтынг. Гэта было на фоне там пэўных ветаў, пэўных яўных дзеянняў. Можете паглядзець, дарэчы, гэта быў добры выпуск. Сам. Усе наши выпуски добрыя, амаль што. У нас Усе, без амаль. добра. Калі гаворка пра ягоную падтрымку, па-першае, у польскім грамадстве, як я неаднакратна падкрэсліваў, ёсць вось гэта цяга да галавы дзяржавы. Гэта наша, здаецца, вось такая славянскасць, усходнееўрапейскасць. Ёсць такое, што у нас няма глыбокіх традыцый такога плюральнага, плюралістычнага парламентарызму. Сейм хаця. Не, сейм ёсць, вядома, але заўсёды быў там кароль, там, не знаю, вялікі князь. Ці там яшчэ нехта там, дыктатар, прэзідэнт і шмат яшчэ іншых розных варыянтаў. Гэта ўсё саветы нам памяшалі ў галаве. Але няма вось такога парламентарызму ў разуменні, напрыклад, заходнееўрапейскім ці, напрыклад, брытанскім. Так, дзе ёсць глыбокая традыцыя вось гэтай барацьбы, фракцыі і гэтак далей. У нашых грамадствах ёсць так ці інакш пэўная цяга вось да адной асобы, якая павінна быць вось нейкім такім галоўным, так? Галоўным арбітрам, даць звезды каму трэба, ці там
скажем так, накласці вета, гіберу, чым Кароль Навроцкі ахвоча і карыстаецца. Кожны польскі прэзідэнт заўсёды быў на першым месцы, ён заўсёды атрымліваў бонус проста за тое, што ён прэзідэнт. Пры гэтым усё змяняецца заўсёды, калі ён сыходзіць са сваёй пасады. Вось я з вялікім смуткам назіраю тое, што ў дадзены момант адбываецца з Анджеем Дудай. Ён купіў сабе бэушнае Порша. Вось. Слухай, Псіхолагі гучыць як добрая навіна. псіхолагі паспрачаліся, што гэта можа азначаць. Вось, але з усёй павагай да гаспадара прэзідэнта, па якім я, ну, вось, шчыра вельмі сумую. Вось, не хапае. Не хапае. Не хапае, блін, ну, сапраўды не хапае. Нават сляза. Вось, але я недавно бачыў новае даследаванне грамадскай думкі, дзе запыталі палякаў пра найпапулярнейшых прэзідэнтаў. Кароль Навроцкі на дадзены момант знаходзіцца на 3-м месцы, вось, пасля Александра Кваснеўскага, які проста заўсёды на першым месцы. Дарэчы, сябры, я даўно вынашваў ідэю зрабіць такі добры, якасны выпуск пра Александра Кваснеўскага, бо гэта глыба у польскай палітыцы, сапраўды. Пляшка. Я гэтую думку выношваю, здаецца мне, вось усе 2 гады, якія мы ствараем гэты падкаст. Калі вам цікава гэта, то, падтрымайце маю гэтую хацелку вось каментарамі. І чым больш будзе такіх каментараў, тым больш у мяне будзе матывацыя, каб гэта зрабіць. Я абяцаю вам бамбічны выпуск пра Александра Кваснеўскага. Дык вось, Александр Кваснеўскі, як заўсёды, на першым месцы. Яго ніколі ніхто туды не скіне, гэта проста відавочна. Вось на другім месцы светлай памяці Лех Качынскі, на 3-м Кароль Навроцкі. Анджей Дуда за Браніславам Камароўскім. Браніслав Камароўскі, які все, в прынцыпе, аб'ектыўна лічаць адным з найгоршых прэзідэнтаў у гісторыі Польшчы. Ось, ну, горшым мог быць толькі Войцех Ярузельскі і Лех Валенса. Вось, то нават Браніслав Камароўскі сабраў 5%, а Анджей Дуда 2,5%. Ось, гэта добра сведчыць пра тое, што сумна. Я думаю, што калі спытаць 100 прыхільнікаў права і справядлівасці ў дадзены момант, хто быў прэзідэнтам 2 гады таму, то яны, ну, частка з іх, пры гэтым частка, думаю, намацальная, нават не ўзгадае ўжо, што быў такі Анджей Дуда. А калі гаворка пра Кароля Навроцкага, то, сябры, гэта ўжо зрэлы палітык. Гэта палітык, які шмат чаго будзе яшчэ вырашаць на польскай палітычнай сцэне. Я прытрымліваюся свайго меркавання, што Ярослав Качынскі выгадаваў палітычнага монстра, які яго, у свеце Качынскага, у палітычным сэнсе і пахавае. Вось давай крыху пра Навроцкага і партыі. Як паўплывала перамога Навроцкага і яго нейкія рашэнні на, не ведаю, расклад сілаў, на агулам на папулярнасць польскай правіцы, на рэйтынгі PiS? Мы ўжо ведаем, што, ну, у мяне было чаканне, што гэта можа там взвысіць да нябёс у рэйтынгі PiS, так не аказалася, больш за тое аказалася адваротным. Слухай, вось, дарэчы, справа справядлівасцю, гэта найцікавейшая рэч, бо ніводны сацыёлаг, ніводны палітолог не прадказваў, ну, прынамсі, не бачыў сапраўды такога меркавання. Ніводны чалавек не прадказваў, што перамога Кароля Навроцкага паўплывае на тое, што права і справядлівасць пачне губляць у вайнах. Вось, канечне, не толькі перамога Кароля Навроцкага і не толькі ягоныя дзеянні. Гэта не пряма на паўплывала, а хутчэй не дапамагла выратаваць. Не дапамагла выратаваць, гэта дакладна. Так ці інакш, Кароль Навроцкі больш гуляе нават на канфедэрацыю. Славей Ромэнсена і чыстага посака, канечне. Вось, ён чалавек, вось, сапраўды з іх. Вось, з іхняга матэрыялу. Былы ультрас, футбольны фанат, прэзідэнт-нацыяналіст, гісторык, які любіць перапісваць гісторыю, скажем, ну, палітычны сэнс. Вось, ён дакладна гуляе на правіцу. Ну, гэта зразумела. Вось, ён яшчэ можа згуляць вельмі важную ролю ў кантэксце наступных выбараў. Ты узгадаў пра гістарычную палітыку і тое, што гісторык. Вось, што змянілася з прэзідэнтам-гісторыкам у Польшчы? Я вырашыў дадаць вось такі пункт, хаця такі не асабліва відавочным, але ўсё ж такі ў кантэксце тых грамадскіх настрояў, якія існуюць у Польшчы, ў дадзены момант гістарычная палітыка, яна важная. Вось, вельмі добрым маркерам з'яўляецца тут падыход да пытання варшаўскага паўстання. Дарэчы, мы недавно рабілі выпуск пра варшаўскае паўстанне, можаце паглядзець, даведаецеся цікавосткі як пра само паўстання, так і пра беларусаў, якія ў ім удзельнічалі. Трэба ўсё ж такі
памятаць таксама пра нашых герояў. Вяртаючыся да спікера прэзідэнта, вось падыход да пытання паўстання, ён з'яўляецца такім маркерам у польскай палітыцы. Бо ёсць два падыхода. Адзін гэта такі, што, канечне ж, безумоўна, удзельнікі паўстання гэта героі. Кожная з іх. Ось, яны ішлі проста на смерць без нейкіх вялікіх перспектыў, так. Ось, але пры гэтым рашэнне аб самым паўстанні вялікая частка палякаў, цяжка сказаць, гэта палова ці не палова, але я думаю, што як традыцыйна, звычайна. за ўсё. Так. Палова палякаў лічаць хібным, што гэта было рашэнне, якое было неабдумана прынятае людзьмі ва ўрадзе, у выгнанні, якія сядзелі з канячком у кабінетах у Лондоне, так, і кінулі дзяцей часта тут, так, на верную смерць. І ёсць другі падыход. Другі падыход — гэта будаванне міфаў. Міфаў таго, што нават калі гэта была параза ў сэнсе мілітарным, то гэта так ці інакш вось нейкая такая, ведаеце, маральная перамога. Мне самому, дарэчы, даволі цяжка крэсліцца. Я прыхільнік больш такога падыходу ці больш другога. Я, як заўсёды, шукаю кампрамісаў між там у нас цэнтрызм, усеаб'емлючы, скажем так, ва ўсім. Дык вось. Калі гаворка пра спадара прэзідэнта, то тут ён даволі бескампрамісна да гэтага падыходзіць, і гэта было бачна па ягонай прамове першага жніўня ў Варшаве. Таксама пытанне, напрыклад, вось стасункаў з Украінай, так, дзе гістарычныя пытанні, ну, проста неверагодна моцна уплываюць на гэтыя стасункі. Пры гэтым дзеянні часта замоцныя, часта неабдуманыя, ёсць заботы глыбакія. Вось. Тут, на жаль, паразумення не бачна. Пры гэтым я падкрэслю, што вельмі добра, што спадар прэзідэнт цвёрда стаіць на пазіцыі вырашэння пытання з правядзеннем поўных эксгумацый ахвяр Валынскай резні на Валыні. Бо гэта дакладна, правядзенне гэтага, гэта дакладна крок нейкі там, у бок нейкага пагаднення, магчыма, прымірэння ў перспектыве. Мы агулам пра гэта ўжо сказалі, але давай падсумуем. Два, напэўна, галоўных такіх праблемных веты прэзідэнта — гэта сейф і гэта грамадзянскія партнёрствы. Ну, то, што ад іх асталася. Давай пра гэта падсумуем. Ну, пра грамадзянскае партнёрства я проста скажу, што я вельмі чакаю контрпрапановы спікера прэзідэнта, бо вы ж голас народу. Так, вось. І таму з народам трэба размаўляць. А народ — гэта не 51%, гэта 100% людзей, так. І трэба нам шукаць у якіх рашэння, так. Тым больш, што спікер прэзідэнт у перадвыбарчай кампаніі абяцаў. Ён сказаў, што ён гатовы размаўляць аб уставе, аб найбліжэйшай асобе. Гэта па-першае. Другое, пра уставу сейф. Я крытыкаваў спадара прэзідэнта, у нас быў выпуск, у нас не было нават некалькі выпускаў, прысвечаных гэтай праблеме. Я крытыкаваў і крытыкую яго, бо лічу тое вета шкадлівым. Вось, бо той закон, гэтыя грошы і так пайшлі. Але той закон даваў механізмы кантролю, лепшага кантролю і лепшага размеркавання гэтай грошы. Пры гэтым спадар прэзідэнт падаў сваю ставу, як ён яе называе, сейф 0%. Хаця гэта не 0%. Мы пра гэта таксама казалі. Гэта маркетынгавы ход, які мала чаго мае з рэальнасцю. Але гэтая ўстава не была нават дапушчаная ўвогуле да нейкага меркавання ў Сейме, і я лічу гэта некарысна. Я лічу гэта дрэнным дзеяннем маршала Владзіміра Чажастага, бо я лічу, што гэтая ўстава павінна меркавацца. Яна павінна патрапіць у камісіі, павінна патрапіць на грамадскія чытанні. І тады мы пабачым, ці той механізм, які запанаваў спадар прэзідэнт сумесна з старшынёй нацыянальнага банку Польшчы, ці ён увогуле рэалістычны. Бо калі ён рэалістычны, то, канешне ж, вельмі файна было б гэтымі сродкамі скарыстацца. Ну і апошняе, такой пункт вынік /прогноз. І два падпытання. Першае — гэта ўплыў на на бліжэйшыя выбары парламенцкія. І другое — чаго чакаць з прэзідэнтуры.
Ну, па-першае, чаго чакаць ад прэзідэнтуры? Чакаць паглыблення вось гэтай палярызацыі, прынамсі, вось цягам найбліжэйшага года. Бо гаспадар прэзідэнт дакладна будзе гуляць сваю гульню палітычную. Ён будзе гуляць на паказанне, што ён вось такі момуж стану, як это кажуць па-польску, што ён адстойвае інтарэсы свайго электарата, пры гэтым адстойвае вельмі жорстка. Так? І вось у кожнай сітуацыі можа прыструніць вось гэты вось разбешчаны ўрад. Таму нас чакаюць чарговыя веты. Іх будзе вельмі шмат. До канца гэтага года дакладна будзе 50, калі ўрад пастараецца думаць сваю прапанову законапраекту. Вось. Тэмп ветаў будзе як мінімум захоўвацца, а магчыма нават павышацца. Вось, і бліжэй да выбара. Калі гаворка пра перспектыву яго, напрыклад, пасля наступных выбараў, тут ужо залежыць ад вынікаў гэтых выбараў. Гаспадар прэзідэнт дакладна хацеў бы быць вось гэтым патронам, так? Патронам кааліцыі польскіх спраў. Пры гэтым ягоная роля у палітычным раскладзе пасля выбараў можа быць вельмі цікавая, бо менавіта прэзідэнт прызначае кандыдата на пасаду прэм'ер-міністра. Пры гэтым у яго няма ніякіх канстытуцыйных абмежаванняў. Тое, што прызначаецца кандыдат ад партыі, якая набрала найбольш галасоў, гэта толькі традыцыя. Яна не прапісаная ў Канстытуцыі, яна не прапісаная ў нейкім законе. Гэта так званы добры абычай. Ёсць такое паняцце ў польскай палітыцы. Непісаная традыцыя, так. То бок, гаспадар прэзідэнт можа нават выйсці ў нейкі момант пасля выбараў, сказаць: слухайце, ну вось у вас тут піса 18%, у канфедэрацыі там 14%, ну вось гэта таксама там 8-9, там што такое, так? Вось, бачу, што вы прыкладна раўнаважныя. Вось не хочу, каб вы сварыліся. Вось не падабаецца мне гэта. Давайте мы вось тут усе аб'яднаемся і створым вось такі ўрад нацыянальнай еднасці, так? Такой антанта, так? І вось вам кандыдат. Збігнев Богуцкі. Мой шэф канцылярыі прэзідэнта. Вось. І гэта можа быць вельмі верагодны сцэнар, дарэчы. Вось таму, калі нейкая партыя ў дадзены момант, асабліва справа глыбок, будзе казаць, што яна вызначае нейкага кандыдата на прэм'ер-міністра, ось, тут дрэнная навіна для Чымыслава Чарніка, то, скажем так, тут можна толькі усміхнуцца, бо ўсё гэта будзе вырашаць гаспадар прэзідэнт Караль Навроцкі. Агулам, вось даслоўна, вось зараз пачнецца гэты палітычны сезон. Мы будзем вельмі шмат працаваць на падкасце, і вось гэтую тэму мы дакладна будзем яшчэ неаднакратна абмяркоўваць. Таму яшчэ раз паўтаруся, ласка, падпісвайцеся на нас і глядзіце нашы выпускі. Гэта быў новы выпуск падкаста, чарговы, новы чарговы. Падкаста зроблена ў Польшчы. Падпісвайцеся на нас, глядзіце і да сустрэчы ў наступную сераду.